Вітаем вас усіх на другой церемонії ўручэння прэміі імя Міхала Немпадыстава. Прэмія ўручаецца за найлепшую вокладку для беларускай кнігі. Прэмія заснаваная ў 2019 годзе і ў памяць пра мастака, дызайнера, паэта Міхала Немпадыстава. Ініцыятыва адзначаць найлепшую вокладку для беларускай кнігі належыць беларускаму пэну, сумесна з саюзам беларускіх дызайнераў і лятучым універсітэтам, а таксама польскім партнёрам H&L Group і фонду «Открытая культура». Генеральным партнёрам прэміі з'яўляецца тэлеканал «Белсат». Нагадаю, што ў мінулым годзе пераможцам прэміі стаў Григорий Каснельсон, прабачце, калі ласка, за вокладку да кнігі «Віленскі покер» Рычарда Гавяліса. Весці церемонію буду я, так склалася, Тацяна Недбай, я прадстаўляю беларускі пэн. На жаль, надвор'е такое і гэты эпідэмічны стан косіць людзей, якія павінны былі і весці церемонію. І другой часткай сённяшняй падзеі у нас будзе прэзентацыя кнігі «Простыя словы» пра Міхала Немпадыстава. Ну, але да гэтага мы яшчэ дойдзем. У гэтым годзе таксама далучылася да складу аргкамітэта Йоля Кілян, сяброўка Міхала, якая падказала цудоўную ідэю артефакта для пераможцы прэміі. Трэба сказаць, што Йоля наогул цікавіцца актыўна працамі беларускіх мастакоў, набывае іх і такім чынам падтрымліваючы іх дзейнасць. І вось адзін з момантаў Йоля высачыла ў Фейсбуку працу такога скульптара Александра Сакалова. Я не ведаю, ці ён ёсць у зале. Александр, калі вы ёсць, адгукніцеся, калі ласка. Нема, ну, але можа яшчэ далучыцца да нас. І пабачыла сярод ягоных прац анёла, захапілася і ім сказала, што гэта анёл вельмі нагадвае Міхала. І толькі мы сабраліся звязацца з Александром, як у нашай ніве выйшаў артыкул пра тое, што Александр Сакалоў гэта самы запатрабаваны скульптар маладога пакалення. І шчыра кажучы, я ўжо нават засумавала трошкі, бо падумала, што, можа быць, мы не патрапім у фокус цікавасці Александра. Але на дзіва супраца з Александром Сакаловым была вельмі прыемная. Тут я павінна таксама сказаць, што супрацай з Александром і наогул координацыя, а мы таксама і самім гэтым прадуктам і стаўленнем Алеся да працы і да прэміі. Ну і я нават, шчыра кажучы, трошкі зайздрошчу пераможцу лаўрэату прэміі за найлепшую вокладку для беларускай кнігі, таму што такога анёла хацелася б мець самой. Ну, але, магчыма, для гэтага трэба навучыцца рабіць вокладкі і калі-небудзь балтавацца, намінавацца на гэтую прэмію. Сярод сузаснавальнікаў, я ўжо сказала, што гэта лятучы універсітэт, гэта саюз дызайнераў. З Дмітра Сурскага я не бачу, зато бачу Тацяну Вадалашскую, якую запрашаю сюды, каб сказаць нейкае вітальнае слово. Тут вельмі халодна, мне трошкі дрыжыць голас, але... Дякую. Добрый вечер всем. У нас такая тут атмосфера не над такая афіцыйная, так, але сяброўская. Для мяне гэта прэмія, гэта, ну, як бы яна каштоўная два разы. Першае, гэта зразумела, што гэта магчымасць агледзець наробленае, вызначыць, яшчэ раз перагледзець вокладкі, яшчэ раз паглядзець на тых, хто працаваў, ну, нейкая такая прыемная канкурэнцыя і ну, тое, што можа падштурхоўваць людзей далей ісці, ну, нейкім чынам адзначацца, гэта, ну, нейкая прафесійная такая прэмія, і гэта вельмі прыемна. Другое, канешне, это магчымасць кожны год узгадваць Міхала Немпадыстава, і памяць пра яго, я спадзяюся, будзе, ну, не толькі ў гэтай прэміі, але яна таксама будзе
нам дадаваць вось гэтай памяці і магчымасці пагаварыць трошкі пра яго і пра яго стаўленне. Для мяне вельмі важна, што для Міхала галоўным у дызайне было вось гэта усталяванне света вакол сябе. Прычым не вялікімі рэчамі, а малымі і простымі. І, канешне, кніга гэта не простая рэч, але тое, на што можна глядзець, тое, што атачае цябе кожны дзень, тое, што стварае твой свет, потым напэўна, адбіваецца ў душы, у розуме. І я думаю, што вось столькі цудоўных кніжак і вокладак – гэта нейкі плён у тым ліку Міхала і ўсіх тых, хто укладаўся ўсе гэтыя гады ў культуру, у нейкі візуальны шэраг. І тое, што мы бачым сёння у горадзе, на наших праспектах, гэта таксама вельмі эстэтычна, густоўна, і я думаю, таксама гэта унёсак тых, хто ўсе гэтыя гады ствараў вось гэтую беларускую візуальную і культурную прастору. Дзякуй вялікі, Таццяна. Яшчэ адным сузаснавальнікам гэтай прэміі з'яўляецца Павел Ляуфер ад імя H&L Group і адкрытай культуры фонда. Павел, на жаль, не змог быць зараз на гэтай цырымоніі, хаця спецыяльна дзеля гэтага прыехаў у Беларусь, і я проста хацела перадаць ад яго прывітанне, а адначасова сказаць яму дзякуй вялікі, таму што менавіта дзякуючы яму стаў магчымы менавіта вось гэты цудоўны анёл. Вы можете бачыць на слайдах доўгі спіс прэміі. Тут 2 слайда, і хаця поўны спіс сёлета быў карацейшы, чым летась, журы ўсё адно было над чым падумаць, і можна вось акурат такі журы складана пазайздросціць, таму што з гэтага выбраць штосьці, што адназначна было б найлепшым, напэўна, вельмі складана. Я прапаную пакуль што бліжэй пазнаёміцца з шорт-лістом прэміі за найлепшую вокладку. І таксама мы іх павіншуем дыпломамі фіналістаў. Нагадаю, што ў кароткім спісе прэміі сёлета 6 вокладак і 4 дызайнеры. Чаму так, даведаемся ў працэсе. І запрашаю на гэтую сцэну першую шорт-лістарку Жанну Гладко, аўтарку вокладкі да кнігі Ольгі Гапеевай «Чорныя макі». Ці ёсць Жанна тут сярод нас? Няма. Добра, то, можа быць, Жанна яшчэ падыдзе. А мы можам пакуль што тады перайсці да наступнага шорт-лістера. Павел Дарохін, ён, напэўна, ёсць. Запрашаю, калі ласка, Павел. Добрый дзень. Мне сёння вельмі прыемна быць на гэтай сцэне, таму што, шчыра кажучы, для мяне выбар журы быў трохі дзіўны, таму што ў лонгрісце было столькі выбітных сваіх майстараў, той жа і Адліга, і моя аднакурсніца Стася Сакалоўская, і Дзяніс Раманюк, і чаму менавіта я патрапіў у шорт-ліст, мне дзіўна, але, канешне, прыемна. І тут вялікая заслуга самой аўтаркі кнігі Крысціны Бандурынай, менавіта якая выказала словамі мне ідэю. І тут, канешне, ўжо форма пайшла за зместам. Хаця Зміцер Вішнёвы выдавец сказаў, што так сабе вокладка, шчыра кажучы. Але, тым не менш, калі журы адзначыла, то, відаць, штосьці ў гэтым ёсць. Таму проста прыемна. Асабіста мне, напэўна, найбольш... Калі б я абіраў, каму выдаць прэмію, я б, напэўна, даў, можа, Кацярыне Пекаряне проста за сукупнасць заслугаў. Хаця асабіста мне найбольш спадабалася вокладка для піхі і перадзятасці. Дзякуй вялікі, Павел. Калі ласка, дыплом фіналіста для Паўла Дарохіна, аўтара вокладкі для кнігі Крысціны Бандурынай «Хома». Павел, дзякуй вам, што вы сказалі пра Змітра Вішнёва. Мне здаецца, я яго бачу на гарызонце і прашу Змітра выйсці і расказаць, чаму гэтая вокладка кепская. А насамрэч, канешне, атрымаць дыплом фіналісткі
для Жанны Гладко, тому що книга «Чорні маки» Ольги Гапеєвої вийшла у видавництві Голіафи. Ну, можно назад Хома вернуть на хвилинку? Ну, вы прочитайте у другі бок, что отрывливается, и все пытания... Можна Я сказати, отказал. можна сказати, що Павел прадказаў падзеі лета 2020 года ў Беларусі. Не, ну зразумела, што не. Я на самой справе Павла вельмі цэню як мастака. Ён, на мой погляд, зрабіў дызайнераўскую вокладку, хаця, на мой погляд, ён больш все ж таки мастак. І мы з ім працуем, ён зрабіў просто цудоўную вокладку да Збыха Слупоўскага, нарысы сучаснага краязнаўства. Кніга ёсць на стэндзе, падыходзьце, там такі цудоўны самагонны апарат намаляваны на вокладцы, што, я думаю, гэтую кнігу просто наканавана набыць. Вось, так што дзякую. Дзякуй вялікі. А я запрашаю на сцену наступную шорт-лістарку прэміі за найлепшую вокладку Наталю Паваляеву, якая з'яўляецца аўтаркай ажно 2 вокладак, якія патрапілі ў кароткі спіс. Гэта вокладка да кнігі «Паехаць на поўнач, каб памерці» і вокладка да кнігі «Пыха і перадузятасць». Добрый день, господа. Вообще, создание обложки для художественного произведения – это всегда вызов. Именно поэтому я очень люблю делать обложки, потому что это занятие никогда не превращается в рутину. То есть сколько бы ты обложек не сделал ранее, каждая следующая – это новая задача. Причем задача трехчастная – эстетическая, концептуальная и техническая. С одной стороны, обложка должна всегда быть красивой, эстетической, привлекать внимание, потому что ни для кого не секрет, что во многом обложка продает книгу. С другой стороны, обложка, конечно, должна отражать содержание книги или ее атмосферу, настроение. И, наконец, техника исполнения должна соответствовать этому содержанию и этой атмосфере. 2 обложки, которые вошли в шорт-лист, были для меня обе вызовом, каждая по-своему. Первое, потому что это было произведение мировой классики, произведение автора, которое у всех или почти у всех на слуху, я имею в виду Джейн Остин. И в этом случае моей задачей было сделать что-то новое, что-то, что не будет повторять то, что уже было многократно сделано во многих предыдущих изданиях. Я имею в виду Джейн Остин, ее роман «Pride and Prejudice» в великолепном переводе Анны Янкуты «Пыха и перадузятость». И в данном случае мне хотелось отразить ту всепроникающую иронию, которая была характерной чертой всех произведений Джейн Остин и ее личности в том числе. Во втором случае, в случае с романом «Поехать на полночь, каб памерці», задача была прямо противоположной, потому что это был автор никому неизвестный в Беларуси, достаточно известный у себя на родине Швеции, Ида Линде. И здесь я решила передать такую темную, мрачную атмосферу шведского севера, где происходит действие романа. И после долгих размышлений я решила, что обложка должна отражать то, что читатель увидит буквально в первых 3-4 абзацах произведения. Но мне кажется, что в целом я с этими 2 задачами справилась. Спасибо большое. Я бачу, што ў нас з'явіўся таксама змейсцер сурскі і хацела б запрасіць яго таксама на сцэну, каб ён сказаў некалькі словаў, перш чым мы перайдзем да наступнага шорт-лістера. Беларускі саюз дызайнераў. Ну, там, можем, значит, змейсцер, можем пытаться... Микрофон. Сюда микрофон. Ну, ведаеце, я тут, коли тут был Михал, тут, напевно, был и сальтисон, салка смачная, а я принес свойских яблыков. Хай яны тут стоять, и можно будет ими почаставать. Я хочу у першую чаргу падзякаваць пэн-цэнтру за тое, што гэта прэмія быццам бы дызайнерская адбываецца
у большасці не з нашай дапамогай, а з дапамогай пісьменнікаў. Ну, так адбылося, што Тацяна са сваёй ініцыятывай робіць сама ўсё вельмі добра, хутка. І я вельмі задаволены, што вось гэта адбываецца ўжо другі год. І я хочу падзякаваць усіх удзельнікаў, усіх намінантаў, усіх мастакоў, бо яны ствараюць насамрэч яшчэ адну нашу мову візуальную, бо вокладка кнігі – это тое ж самае, што і плакат, што і лагатып. І гэта насамрэч тое, што нас можа адрозніваць ад іншых, і а з другого боку тое, што нас можа ўсіх аб'ядноўваць. Бо не ўсе ведаюць, на жаль, беларускую мову, некаторыя размаўляюць на рускай, а вось візуальная мова, яна насамрэч будзе даступна ўсім. Дзякуй за увагу. Дзякуй вялікі, Зміцер. І за яблыкі таксама. Я павінна абвясціць наступную шорт-лістарку. Гэта Кацярына Пекірэня, якая таксама з дзвюма вокладкамі прадстаўленая ў гэтым шорт-лісце. На жаль, Кацярына не змагла быць сёння ў Мінску, але запісала для нас відэазварот. І мы яго зараз паспрабуем. Я Кацярынка Пекірэня, і для мяне вялікі гонар, што дзве мае вокладкі, англійскі сусед Вешыма і трое вучоўня Жэрома, увайшлі ў кароткі спіс прэміі Німпадыстава. Шаноўныя арганізатары папрасілі мяне ў 3 хвіліны распавесці пра сябе ды пра тыя кнігі. Пачну з сябе. Апошнія 10 год я працую з кнігамі як кніжны дызайнер. Нядаўна я скончыла універсітэт у Празе і засталася ў гэтым універсітэце выкладаць асновы тыпаграфікі і дызайна. Давайце лепей пра кнігі. Першая вокладка да кнігі «Англійскі сусед» Міхаіла Вешыма. Пераклала на беларускую мову з балгарскай гэтую кнігу Тацяна Нікейнка. Сама кніга вельмі лёгкая, гумарыстычная, і працавалася над ёй таксама досыць хутка і лёгка. На вокладцы чырвоны лонданскі аўтобус. Гэта галоўны герой, брытанец, які прыехаў у маленькую вёску, балгарскую вёску ўражайная. І гэты аўтобус збівае вялікае дрэва з памідорамі. Ну, гэта жыхары вёскі, якіх брытанец сваім прыездам надта добра страсянуў. Увогуле, мне вельмі падабаецца працаваць над літарамі і астатнімі візуальнымі элементамі на вокладцы адначасова ў адной тэхніцы. Гэтым разам атрымалася таксама так папрацаваць. Усе элементы выразаныя з паперы, такая сабе выцінаначная вокладка. Другая вокладка, гэта вокладка да кнігі Джэрома, клапкі Джэрома, «Трое ў чоўні, пёс з імі» ў перакладзе Паўла Касцюкевіча. Кніга, уласна, складаецца не толькі з перакладу, гэта цэлы літаратурна-мастацкі артэфакт. І таму на вокладцы хацелася аб'яднаць шматузроўневасць аповеду, заінтрыгаваць чытача, прыцягнуць увагу, але, далі Бог, нічога не тлумачыць. Таму, пачуўшы ідэю Паўла змясціць на пярэднік тэкст, я ўхапілася за гэтую ідэю і ўбачыла магчымасць зрабіць вокладку на выварат. То бок, тэкст з'яўляецца вербальнай дэкарацыяй, а функцыі тытула пераходзіць да малюнка. Выкананая вокладка ў новай для мяне тэхніцы лінарыта з дадаткам элементаў, намаляваных каляровым атрамантам. Мне хацелася стварыць адчуванне, што гэта вандроўны дзённік, намаляваны хуткай рукой. А ўвогуле, мне падаецца, мастакам і дызайнерам нават непрыстойна доўга тлумачыць сваю працу, таму хопіць з мяне тлумачэнняў. Дзякуй шчыра за вашу увагу. Мне вельмі радасна, што імя Міхала жыве і напаўняецца новымі сэнсамі, таму жыве Німпадыстаў і жыве прадмова. Дзякуй. Жыве. Ці ёсць тут Павел Касцюкевіч у зале? Нема. Значыць, аддавацца давядзецца выдаўцу Ігору Логвінаву. Менавіта ў выдавецтве Логвінаў выйшлі абедзве кнігі. Я цяпер разумею, чаму ёсць стойка для мікрафона, таму што
Ну, трэба штосьці дадаць. Большое спасибо. Да. Катерина очень талантливый дизайнер, мы давно с ней работаем. Не всегда соглашаемся, но почему-то она всегда побеждает, ее вариант выходит. Дзякуй, Ігор. Ну што ж, перад тым, як даведацца імя пераможцы, я хацела б вас пазнаёміць, нагадаць вам, хто працаваў у журы сёлета. Таму што менавіта гэтыя людзі адказныя за той выбар, які ўжо вельмі хутка мы вам агучым. Ольга Бабкова, літаратарка і архівістка. Адам Бароўскі, графік-дызайнер і фатограф, прадстаўляе Польшчу ў гэтым журы. Пісьменнік і мастак Адам Глобус, культуролог, крытык і эсеіст Максім Жбанкоў, пісьменнік і мастак Артур Клінаў, дызайнер і каліграф Геннадзь Мацур, мастачка і паэтка Васіліса Паляніна, мастачка Антаніна Слабодчыкава і дызайнер Юры Тарэеў. Ну і цяпер, напэўна, самы кульмінацыйны момант. Я хацела папрасіць Тасяну, каб яна мне дапамагла. Тут, насамрэч, ёсць вялікая асалода трымаць гэтага анёла, а ён яшчэ такі вельмі цяжкі. А я паспрабую зачытаць. Дыплом пераможцы атрымлівае Кацярына Пекірэня за дызайн вокладкі кнігі «Трое ў чоўні і пёс з імі». Ігар. Ну, я за Катю говорю большое спасибо, за себя тоже говорю очень большое спасибо, потому что если бы я был в жюри, я бы тоже эту обложку выбрал. Ну и в принципе это не обложка, это цельный проект такой, пронизанный очень хорошим вкусом, хорошей иронией, каким-то необычным подходом, за которым мы очень много лет стараемся, не всегда выходит, но у Кати очень хорошо получилось. Спасибо большое. Дзякуй, вялікі Ігар. Ну, а мне засталося таксама сказаць свае дзякуі, і я б іх, безумоўна, хацела сказаць камандзе, якая працавала над прэміяй. Гэта Кацярына Турбовіч, гэта Дар'я Белькевіч, і гэта за дызайн прэміі мы другі год уже можам дзякаваць Анатолю Лазару. Дзякуй вялікі, і заахвочваю вас заставацца, не сыходзіць далёка, таму што літаральна праз паўгадзінкі у нас пачнецца прэзентацыя кнігі «Простыя словы» Міхала Немпадыстаў, а пакуль што, калі хтосьці з вас, хтосьці з тых, хто ёсць у зале, замаўляў гэтую кнігу, то я гатовая гэтыя замовы выдаць. Перадзамаўляў на краўдфандынгу. Таксама магу сказаць, што кніга прадаецца на стэндзе